Хвала Христу, паважаныя радыёслухачы і ютуб-гледачы. Вось вы зноў на кодэксе кананічнага права з сталым вядучым, экспертам у галіне кананічнага права, ксяндзом, канонікам Мінска-Магілёўскага нашага архікафедральнага капітула, канцлерам аднайменнай курыі, не ведаю, якія яшчэ рэгаліі, пробашчам парафіі нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі. Вы ліцэнцыят тэалогіі, так? Ліцэнцыятам тэалогіі. Ліцэнцыят права і магістр тэалогіі. О, як. Дмітрыем Пухальскім. Ужо абсмакталі вас як можам пачынаць. Хвала Христу, шчыра ўсіх вітаю. Вось. Сапраўды трошкі не атрымоўваецца рэгулярна спатыкацца, вось розныя справы ёсць, але тым не менш на кодэксе кананічнага права мы спатыкаемся сёння, і можа якія пытанні былі? Былі, троху было, але наконт рэгулярнасці, лепш рэдка, чым ніколі. Так. Як кажа папа Францішак, кожнаму дзеянню павінен быць свой час, што б гэта не значыла. А ў нас ёсць якраз пытанне адной з іх датычыць папы. Я не думаю, што мы на яго адкажам, але паспрабаваць можам, бо яно такое тэарэтычнае. А другое пытанне датычыць якраз пакаранняў, значыць, адкупленчых, як яны называюцца, экспіяцыйныя. Менавіта экскамунік. Экскамунік – это цэнзура. О, бачыце? Вось мне трэба пераглядаць кананічнае права самому. І першае пытанне было такое, наш пастаянны слухач, які задае вельмі шмат пытанняў, задаў абодва з іх. Першае было гіпатэтычнае. Калі папам абяруць каталіка ўсходняга абраду, як гэта будзе ўплываць на такі руцінны папскі рытуал, на яго аблачэнні, як гэта ўсё будзе выглядаць, ці вядома пра гэта штосьці. І кажуць, нібыта, што калі абіраўся святы папа Павел VI, адным з папабіляў якраз быў патрыарх каталікос армянскай каталіцкай царквы. Можа быць, не ў першых радках, але тым не менш. То бок сітуацыя гіпатэтычна, хто знае. Гэта пытанне, напэўна, больш ужо датычыць, якія там адзежы будуць выкарыстоўвацца для літургістаў. Пытанне, напэўна, святар усходняга абраду таксама з'яўляецца святаром і можа быць выбраны папам, святаром каталіцкага касцёла, біскупам, належыць да калегіі біскупаў і можа быць выбраны папам. Таму, я думаю, натуральна, што кожны папа мае свае нейкія і фармацыю, свае нейкія прерагатывы ў служэнні, але напэўна, Бог ведае, каму касцёл даручае заўсёды. Гэта так, але пра гэта права, в прынцыпе, нічога такога не кажа. То бок абавязку служыць літургію нейкай формы рымскага абраду у такога пантыфіка не будзе. Чаму будзе служыць? Думаеце, будзе служыць? Не ведаю. Проста я таксама нічога не ведаю, я пагугліў. Все, што я знайшоў, гэта, ў прынцыпе, прыгожыя ўзоры аблачэння ўсходніх кардыналаў. У кожнага сваё. Гэта ўжо не матэрыял кананічнага права. Так. Гэта пытанне да гісторыкаў літургіі, да літургістаў актуальных. І я думаю, штосьці... Хаця такіх прыкладаў на маёй памяці не было. Можа, калісьці вельмі даўно, і то не факт, што было. Не думаю. Да, я думаю, што не было ніколі, хутчэй за ўсё. І не думаю, што будзе. Так, можа быць. Можа быць, хіба, што там неяк складзецца сітуацыя, што Дух Святы захоча, плюс гэта супадзе з меркаваннем многіх кардыналаў, паглядзім. Але, як я казаў, што хутчэй за ўсё не адкажам, то не адказалі. У любым выпадку права, яно гэта канкрэтна не рэгулюе. Не, абсалютна. Нейкіх дэкрэтаў. Поўная ўлады ў касцёле. Вось, яна ёсць і будзе, таму... Так, там ужо... Нішто не мешае папе таксама змяніць адзежу. Не, ў прынцыпе, не перашкаджае. Абсалютна. Не перашкаджае. Будзем глядзець, можа быць, такое калісьці адбудзецца. Наконт другога пытання, такое ж чыста праўнае, чыста практычнае. Вядома, што святары могуць здымаць экскамунікі за аборт, напрыклад, з 2016 года, так? Ці могуць яны здымаць экскамунікі, якія накладаюцца аўтаматычна, значыць, лята сентэнцыя,
за нейкія іншыя злачынства, або ўсё ж таки гэта зарэзервавана за біскупам і канонікам пенітэнцыярыі? Ну, все-таки мы будем про это казаць, я думаю, будучыні, тому што ёсць розныя экскамунікі. Калі мы канкрэтна пра экскамуніку кажам, то могуць быць іншыя пакаранні, могуць быць іншыя цэнзуры, напрыклад, не. Але пытанне, каму эта цэнзура зарэзервіравана, то есть хто яе можа зняць. Калі эта цэнзура зарэзервіравана таксама, як у выпадку, напрыклад, аборту было до 2016 года, калі эта цэнзура зарэзервіравана мясцовым біскупу, так экскамуника за аборт, напрыклад, так было до 2016 года, тады понятно, что любы біскуп можа яе зняць, ну, або канонік пенітэнцыярыі. Так само, альбо так само любы біскуп у акце сакраментальнай споведзі можа, так? Вось. Таксама, напрыклад, калі быў прымус фізічную адносіну да біскупа, на таксама, то есть, калі светская асоба, это был інтэрдыкт, калі духоўная асоба, это была суспенса, вось, ну, у любым выпадку, то есть, гэта пакаранне набулята сентэнцыя, да, то есть, на моц уже вынесенага раней судовага рашэння, але яно не было зарэзервіравана апостальскай сталіцы. То есть, нормально зарэзервіравана мясцовым біскупу. Але ёсць такія злачынствы, пакаранні, за якіх зарэзервіравана апостальскай сталіцы. Это найбольш цяжкія пакаранні, да, напрыклад, здрада таямніцы споведзі непасрэдная. Так, напрыклад, так званая саліцытацыя, да, то есть прымушэнне пенітэнта ў акце споведзі да граху супраць шостай запаведзі, напрыклад, самім спаведніком. Там, напрыклад, ну, яшчэ ёсць некаторыя там святатацтва, туды ўваходзіць прымус фізічную адносінах рымскага біскупа, удзяленне сакраменту біскупскага пасвячэння без згоды апостальскай сталіцы. Да, то есть такія рэчы, якія, канешне, вельмі рэдка здараюцца, вось, але за іх, тым не менш, ёсць экскамуніка зарэзервіравана апостальскай сталіцы. І тады ўжо натуральна, што любы біскуп не можа гэта зрабіць, нават біскуп у дыяцэзіі і не канонік пенітэнцыярыі. Ёсць цэлая працэдура, якая прапісана ў каноне, што трэба ў гэтай сітуацыі рабіць. Я вось проста думаю, паколькі пытанне было ад светскай асобы, я думаю, якія, у прынцыпе, пакаранні з такіх, якія цягнуць за сабой экскамунікулят сентэнцыя, можа зрабіць свецкі. Ну, які-небудзь аборт ці саўдзел у ім, апастазія. Это калі мы кажам пра рэзервіраваных біскупу. Так, ну, апастазія, кажу, фізічны прымус у адносінах да біскупа, напрыклад. Так, просто вось скіруем тады пытанне ў іншую плоскасць, у практычную, ад мяне ўжо. Вось вы, светская асоба ў касцёле, вы адчуваеце, што вы зрабілі штосьці такое настолькі недобрае, што, напэўна, гэта злачынства. І вы нешта пра права ведаеце і падазраеце, што можаце за гэта атрымаць экскамуніку лята сентэнцыі. Сур'ёзна ўсё. Ну, а чаму не? Вось. І, у прынцыпе, экскамуніка, канешне, яна не накладаецца, калі чалавек не ведае, але ён так сур'ёзна падазрае, што за гэта, хутчэй за ўсё, ёсць экскамуніка. Які ў яго алгарытм, груба кажучы? Ну, у любым выпадку, калі я падазраю, штосьці не так зрабіў, калі сумленне мяне так грызае, напэўна, на споведзі пра гэта трэба сказаць. І тады ўжо святар на споведзі павінен ведаць, што з тым рабіць. Святары павінны ведаць все кананічныя пакаранні, груба кажучы. Па меншай меры асноўныя павінны ведаць. То есть, калі гэта, ну, кажу, бо гэта экскамуніка зарэзервіравана апостальскай сталіцы, іх немнога. Таксама іх немнога вельмі экскамунікі біскупам зарэзервіраваных. Ну, я кажу, не проста экскамуніка, ну, цэнзура любая, то есть не будем. То есть, это можа быць суспенса, можа быць таксама інтэрдыкт. Вось. Ну, але гэтых спраў немнога, святары павінны іх ведаць. Ну, спадзяемся так. Просто тут такая сітуацыя, што чалавек баіцца, груба кажучы, хадзіць спакойна з нейкай цэнзурай, якая не будзе знятая. Не, ну, калі ён баіцца, кажу, аб гэтым на споведзі трэба сказаць святару. Ясна. Ну, калі ёсць такая сітуацыя, не ведаю, што было, то есть маю пачуццё, што магчыма штосьці тут сама. Калі святар скажа нічога, ўсё нармальна, то значит нормально. То есть, да, это грэх адпушчаны, няма праблем. Але калі скажаш, напрыклад, это, скажем так, рэч, якая, ну, напрыклад, фальшывае данесенне на спаведніка у тым, што ён прымушаў да граху супраць шостай запаведзі, напрыклад. Да? То есть, пакуль заява не будзе адклікана, няма адпушчэння грахоў, напрыклад, адзіная сітуацыя. Да? То есть, калі спачатку трэба адклікаць сваё дзеянне, пасля удзяляецца адпушчэння грахоў. А смерць? Пагроза смерці? Ну, тут уже пагроза тут спачатку. Ну, пагроза смерці ўсё можна, канешне, вось, ну, але... Не, ну, раптам не. Але трэба гэту сітуацыю адклікаць у любым выпадку. Ясна. Вось, поэтому такія вот сітуацыі. Ну, паўтаруся, дзякуй Богу, што гэтых сітуацый вельмі мала. То есть, яны сапраўды, мы разважаем розныя там прыклады, пытаемся зрабіць, але трэба ўсвядоміць сабе, што так сапраўды іх немнога.
То есть немного, не то, что там целыми там, пачками этой ситуации проходит, там, не ведаете, здрада таємниці сповідь, соліцитації, щось інше. Ну, нема гэтага, дякую Богу. Ось, Ну, і поэтому... у любым выпадку, каб атрымаць аўтаматычнае пакаранне, трэба ведаць, што Так. яно накладаецца і за што. Так, ну, новая редакція кодексу, там є ще певні нюанси, до яких уже трошки... Ну, да, що... можам якраз далей да іх і пераходзіць, бо Так. больш пытанняў няма. Так, ну, і, як ми вже казали минулим разом, що 1 червня папа підписав апостольську конституцію Паси та Грегом Деї, пасіці аўчарню пана, ось, яка уводить реформу 6-й книги. Да, 6-й книги, яка називається «Санкції у Костюлі». Ось і почне з 8 снежня 2021 года эта книга обов'язувати. Ось, і, конечно, ёсць, скажу адразу, што я ўжо пачаў так трошкі працаваць над этой кнігай, над параўнаннем тэкста, дзе што памянялася, зрабіў дзесь 1/3 этой кнігі, так, дзесь каля 30 канонаў, то ўсё 6-я кніга 90 канонаў, невялічкая сама па сабе, вось, у адрозненне другой, там больш, чым 500. Вот. Ну, але нейкія справы, я думаю, што цяпер можна ўжо патрошку аналізаваць, ёсць цікавыя справы, да? Нават самы першы канон, 1311, які быў у старай версіі без падзелу на параграф, это быў просто канон гучаў так, што касцёл мае прыроджанае і ўласнае права накладаць на вернікаў, якія учынілі злачынства пакаральныя санкцыі. То есть першы канон кнігі, да, то есть касцёл – это уласнае права касцёла, прыроджанае права касцёла накладаць на вернікаў санкцыі. Да, то есть, па сутнасці, ніхто, акрамя касцёла, гэтага не можа рабіць у адносін да вернікаў менавіта за такія кананічныя пакаранні. Ну і таксама ніхто не можа касцёлу прымушаць, каго караць, каго не караць. А вось ёсць у новай рэдакцыі з'явіўся другі параграф, які гучыць больш-менш так. Той, хто ўзначальвае касцёл, павінен захоўваць і развіваць дабро гэтай самай супольнасці і асобных вернікаў праз пастырскую любоў, прыклад жыцця, параду і напамін, а таксама, калі гэта будзе неабходна, праз накладанне або абвяшчэнне пакарання паводле прадпісання закона, якія заўсёды павінны быць стасаваныя з кананічнай разважлівасцю і маючы на ўвазе вяртання справядлівасці, выпраўлення вінаватага і напраўлення скандала. Вельмі добра, што касцёл такі міласэрны, і папа так клапоціцца па Так, нас. нет, сапраўды, паглядзіце, вось гэта другі канон, другі параграф того канону, ён сапраўды так вось, ну, уводзіць пэўную так. Сапраўды касцёл мае права, прыроджанае права караць вернікаў і далей. Але другі параграф ўсё-такі, я думаю, нездарма это папу Францішка называюць папа міласэрнасці. Так, у яго вельмі міласэрныя рашэнні, кожнае з іх. Так, вось. І вось другі параграф, ён такі ўведзены, што ўсё ж такі той, хто ўзначальвае касцёл, павінен клапаціцца, каб гэтых пакаранняў было менш. Да, то есть братэрскі напамін, там што-небудзь яшчэ такое-небудзь пакуту якую-небудзь, да, то есть каб не даводзіць справу до покарання, что еще раз подтверждает ту рэч, якую я уже не аднойчы казаў аб тым, што ну ўсё ж таки, каб у касцеле быць пакараным, трэба вельмі пастарацца. Это сапраўды, да? Вот. Ну і значит, далей, пакаральныя санкцыі ў касцёле, тут нічого не памянялася, то есть як былі, гэта першае выпраўленчае пакаранне або цэнзуры, да, то есть про якія мы казалі, гэта экскамуніка, гэта інтэрдыкт. Але аўтаматычна так іх не скасавалі, аўтаматычная цэнзура. Не скасавалі. Грэка-каталікі ўсё яшчэ маюць перавагу над рыма-каталікамі. Ну, таму ж там няма іх вось, ну, але я думаю, што ў тых аўтаматычна, так як вы сказалі, то есть гэта сентэнцыя, цэнзура таксама ёсць свая, але ёсць там пасля таксама абмежаванні, да якіх таксама дойдзем. Вот. Далей. Ёсць яшчэ пару такіх вот змен, які чым адрозніваецца. Канон 1314. Кажуць, новая рэдакцыя гаворыць аб тым, што звычайна пакаранне з'яўляецца пакараннем ферэнда сентэнцыі, ўсё ж такі, да, то есть па судовым рашэнні. Раней такога не было? Ну, што было, што ферэнда сентэнцыя, але вот слово звычайна з'явілася. О, як. Гэта значыць такім, якое не абавязвае пакаранага, пакуль не будзе прызначана. Ўсё ж такі, каб такіх пакаранняў было больш. Пакаранне з'яўляецца пакараным лята сентэнцыі. Вось. І тут ужо новая вось фармуліроўка: заўсёды, калі закон або прадпісанне выразна яго ўстанаўлівае такім чынам, што яно абавязвае праз сам факт здзяйснення злачынства. То есть закон або прадпісанне выразна ўстанаўлівае за канкрэтнае злачынства, вось пакаранне лята сентэнцыі. Што значыць выразна? Конкретно.
Вельмі. То есть вельмі канкрэтна ў кодексе за гэта пакаранне ёсць пакаранне лята сентэнцыі. Больш таго, мы будзем зараз яшчэ можа дойдзем да тых абставін, якія памяншаюць павялічваюць пакаранне, там таксама ёсць цікавая змена. Вось мне то, што падабалася, але просто яна проста ёсць, да? Далей. І што яшчэ новага, вот наступны пра канон 1315 вось гаворыць так, даданы другі параграф, які гаворыць аб заканадаўцы ніжэйшым, чым найвышэйшы, то есть па сутнасці біскуп дэцызіяльны. Што ён можа? Можа абараняць закон, выдадзены вышэйшай улады адпаведным пакараннем, захоўваючы абмежаванне кампетэнцыі ў адносе да тэрыторыі асобаў. Дадаваць іншыя пакаранні да пакарання ўстаноўленых паўсюдным законам за некаторыя злачынствы і вызначаць або зрабіць абавязковым пакаранне, якое паўсюдны закон устанаўлівае як невызначанае або факультатыўнае. Груба кажучы, біскуп можа стварыць уласную правовую сістэму пакаранняў. Ну, значыць, у пэўных межах можа, да. То есть у пэўных межах там, дзе права на гэта дазваляе. То есть тут ужо тое, што папа астатняе мы бачу ў многіх сваіх дакументах, дае пэўныя паўнамоцтвы дэцызіяльным біскупам. Бо тут, кажу так, напісана заканадаўца ніжэйшы ад найвышэйшага. У праве некалькі разоў такі тэрмін з'яўляецца, вельмі для мяне трошкі дзіўны. Вельмі добра, што адначасова папа у некаторых сваіх апошніх дакументах дае паўнамоцтвы дэцызіяльным біскупам, у той жа час распрацоўваецца сінадальнасць. Я хочу сказаць, што я цешуся, што мы жывем у час такога цікавага пантыфіка. Гэта, канешне, вельмі цікава, але фішка ў тым, што ўсё ж такі абмежаванні ёсць. Напрыклад, біскуп не можа прыбраць пакаранне. Ну, ён не можа, напрыклад, адмяніць экскамуніку ў сваёй дыяцэзіі за святататства, за прафанацыю. Не можа, такія рэчы не можа зрабіць абсалютна. Але што ён можа, там не прапісана канкрэтна? Далей будзе падпіс, там патрошку яшчэ ёсць. Ясна. Што далей? Ёсць у новым кодексе, у новай рэдакцыі кодекса 6-й кнігі, каноне 1321 паявіўся першы параграф, які, ну, па сутнасці дубліруе тое, што ўсе называем прэзумпцыяй невінаватасці. Раней у кодексе гэта канкрэтна не было. Канон 1321, параграф 1 у новай рэдакцыі, кожны лічыцца невінаватым, пакуль не будзе даказана супраціўнае. То есть, па сутнасці, это прэзумпцыя невінаватасці, да, пра што... Раней не было такого? Імені канкрэтнага не было. Да, там было, што трэба даказваць заўсёды как бы віну чалавека, але канкрэтна з такой фармуліроўкі яе не было. Я чытаў, мне таксама вельмі здзівіла, што яна паявілася, але мне здаецца, такая вельмі цікавая і добрая рэч. Ну, добра, што прапісалі, сапраўды. Так. Хаця гэта і так уласціва для рымскага права, але окей, няхай. Далей. Мы казалі аб тым, што ёсць таксама пэўныя абставіны, калі або пакаранне наогул, чалавек пазбаўлены пакараннем, а пакаранне за злачынства, ну, перадусім, это асоба, не дасягнуўшая 16гадовага ўзросту, які не мае сталага ўжывання розуму, там, і так далей, да? І вось цяпер, што ёсць яшчэ? І мы казалі аб тым, што калі ёсць абставіны, якія памяншаюць пакаранне, то ардынар, які робіць працэс, ён павінен накласці меншае пакаранне. Так, гэта мы разважалі тут недавно. Калі ёсць абставіны, якія павялічваюць пакаранне, то было ў старай рэдакцыі, што ён можа застасаваць. Цяпер і там павінен. О, гэта вельмі добра. Бачыце, як не дзіўна, тут узмацненне карных санкцый. Вось тут у гэтым моменце ідзе ўзмацненне. Я кажу, што заўсёды цікава чытаць, не чытаць нейкія, то есть аналізы кагосьці, хтосьці прачытаў, потом усе друг ад дружкі перапісваюць. Не, яшчэ не мае, я сам. То есть как бы тут канкрэтна сам чытаеш канон па каноне, і пэўныя цікавыя рэчы выходзяць, можа, на якія хтосьці не звярнуў увагі. Я, напрыклад, пра гэта не чытаў. Можа, дзесьці хтосьці напісаў. Да? То есть, цяпер, і калі ёсць прычыны для таго, каб паменшыць пакаранне, павінна гэта быць зроблена, і калі ёсць прычыны таго, каб павялічыць пакаранне, гэта таксама павінна быць зроблена. Ясна, да? То есть, павінна павялічыць пакаранне. Калі яго можна павялічыць, конечно. Да. Суддзя павінен накласці больш паважнае пакаранне, чым прадпісана ў законах, да? І
І тут яшчэ дабаўлена і тое, ну там просто было у іншых канонах это запісана, вось, але таксама на таго, хто здзейсніў злачынства ў стане ап'янення або іншага псіхічнага разладу, калі яны былі спецыяльна выкліканы для здзяйснення злачынства або памяншэння віны, а таксама у выніку запалу выкліканага і падтрыманага добравольна. А як раней было? А раней было таксама, значыць, ён мог, суддзя мог павялічыць. Цяпер павінен. Да, цяпер павінен это зрабіць, бо напрыклад, калі наогул у стане ап'янення або нейкага, скажем так, умысловага, ну, калі чалавек не до конца, скажем так, быў у стане свядомы, это было абставіны, якія памяншалі пакаранне. Яны же і зараз засталіся, Так, тут же гаворка пра свядома, А тут свядома, да, то есть свядома, то я спецыяльна, скажем так, выпіў Для храбрасці. спиртного для храбрасці, кажа, да, каб пайсці дзейсніць злачынства. Калі спецыяльна гэта зрабіў, это уже называют отягчающие обстоятельства, да, то есть тады ўжо пакаранню і павінна быць павялічана, да. Ну і далей трэці параграф у гэтых выпадках, то есть калі установлена факультатыўнае пакаранне, оно становіцца абавязковым. То есть тут уже калі хтосьці можа быць пакараны, ах, ты быў выпіўшы, значит ты уже будзеш пакараны абавязкова. То есть такая вот ситуация робіцца. Трэба толькі даказаць, што ты спецыяльна выпіў. Да, а это ўжо. А у нас тут цяпер прэзумпцыя невінаватасці. Ну, вот, трэба даказваць. Шукаць сведкаў, не ведаю. У свецкім праве ў гэтым плане прасцей, выпіў і выпіў. Да, ніхто там не разбіраецца. Там заўсёды, там яно заўсёды, скажем так, утягчаючае. Ну так, у нашай краіне дакладна. Так. Ці, ў прынцыпе, ў сістэме рымскага права, звычайна так. Не скажу пра ўсе, не буду казаць. Мне здаецца, заўсёды, ну, але не буду казаць. Вось, і далей, кажу, тое, да чаго я дашоў, гэта вось цэнзуры. І цяпер у новай рэдакцыі вельмі так канкрэтна, што забараняецца экскамунікаванай асобе. І тут 6 пункцікаў. Раней было там былі распісаны, па сутнасці яны паўтараюць тое, што было, ну, але ёсць пэўныя нюансы. Ну, першае, забараняецца цэлебраваць эўхарыстычную ахвяру і іншыя сакраменты. Да, то есть цэлебраваць эўхарыстычную іншую. То есть нават калі гаворка пра светскага чалавека, ён таксама не можа цэлебраваць сакрамент сужэнства. Таму што цэлебранцам сакраменту сужэнства з'яўляецца той, хто заключае сужэнства. Ну, але тут гэта не прынцыпова, бо ён ты як бы нават калі б ён не быў цэлебрантам, ён то прымаць не можа ўсё адно. Ну, але ўсё адно, калі, напрыклад, хтосьці ідзе да сакраменту і знаходзіцца ў скамуніцы, чыста тэарэтычна можна прадставіць сваю сітуацыю. Можа, але ён тады... Ага, ясна. Напрыклад, хтосьці жэніцца заўтра. Ну, гэта больш шлюбу датычыць. Не кажу, калі пра светскую асобу. Іх росту. Так, кажу пра светскую асобу. Понятно, што з духоўнымі там та самае трошкі. Не, просто ён раней не мог прыняць... Не, он раней не мог это рабіць, только кажу. Так. Я хочу звярнуць увагу, што это датычыць цэлебрацыі сакраменту не датычыць толькі духоўных асобаў. Таксама ёсць сакраменты, якія цэлебруюць светскія асобы. Але зноў жа, смерць вызваляе ад гэтага. Ну, смерць... Ну, напрыклад, вы бачыце, як памірае чалавек, які там перад смерцю вапіць фантастычная сітуацыя, але усклікае да Бога і не ахрышчаны. Яго ж тады можна пакрысціць, у тым ліку экскамунікаванай асобе. Да. І пра гэта таксама ёсць заўвага ў новай рэдакцыі кодекса. Другая. Забараняецца прымаць сакраменты. Экскамунікаванай асобы. Далей. Трэцяе. Удзяляць сакраменталія і цэлебраваць іншыя цырымоніі літургічнага культа. Афіцый. Ну, так напісана. Іншыя цырымоніі літургічнага культа. У тым ліку афіцый. Літургічны культ у нас увогуле такі... Публічны культ. Так, афіцый – это публічны культ. Ну так, а там не публічна, там напісана літургічны. Так. Ну, літургічна гэта ж толькі што? Літургія і гадзіны, і ўсё. Літургія гадзіна, так. Ну, любыя сакраменты таксама літургія. Ага. На ружанцы моліцца можна экскамунікаванаму ці не? Можна ружанцы. Публічна нельга? Не, публічна сам можна, бо ружанец нават калі там моліцца ўвесь плошча Святога Петра, но тады становіцца публічным культам. Ось ён, это прыватны культ все-таки в любым выпадку ружанцоў. Даволі цікава. Да. Далей. Забараняецца прымаць любы актыўны ўдзел у вышэй вымененых цэлебрацыях. Что значит активный удел? Ну, читание читать. Это сакраментальное питание. Читание читать, статус збирать. Грубо кажучи. Сядзець на імшы і маліцца на ружанцы можна ці не? Ну, сядзі маліся.
не забаронена фармальна. Не, ну так уж ніхто не забароніць гэтага, не. Ну просто это пытанне актыўнага ўдзелу, і оно часто всплывае, калі там разважаюць пра літургіку людзі, і гэта ў дадзенай сітуацыі насамрэч даволі прынцыпова, бо Так. гэта можа спрыяць, напрыклад, навяртанню чалавека, што ён будзе сядзець на імшы, разумець, што яму нельга ісці да камуні, але цягнуцца будзе. Груба кажучы, калі падыходзіць да права літаральна, а ну гэта адзін, напэўна, падыход да права, пакуль яно не патлумачана, то чыста тэарэтычна сядзець, што называецца, як слуп у касцёле, чалавеку не забаронена. Ну, ясна справа, там кленчыць на кансекрацыю, ўсё. І нават экскамунікаваны можа так зрабіць. Можа. Ясна. Не Гэта... прымае актыўны ўдзел, не прымае актыўны ўдзел Ну, у цэлебрацыі. пра актыўны ўдзел, ведаць, там ёсць такое дзеленне актыўны духоўны ўдзел, да? Ну, Але тут будзем лічыць, што парадыгма такая, што актыўны ўдзел гэта адказваць, рабіць нейкія рухі, перадаваць знак супакою, спяваць і ўсё такое. ну Так, так, ясна. Далей, што яшчэ забараняецца? Выконваць касцёльныя пасады, заданні, служэнні і функцыі. Заданне. Так. Нейкае заданне можа быць. Ну, напрыклад, вы мне скажаце, ідзі там Тацу сабяры. стацу сабяры, да, ці там ідзі там перадай таму ксяндзу вось гэтыя дакументы. Нельга экскамунікаваным такое рабіць. Напэўна ж не гэта справа. То есть ўсё-такі то, што дачыць літургіі, то ж служэнне. У гэтым сэнсе. Канешне. Вот, так само, як кажу, 129 канон зноў такі вяртаюсь да першай кнігі. Вот, там, дзе як свецкія кооперарі посунд, то есть могуць удзельнічаць у выкананні ўлады духоўных, якім чынам, напэўна, і там надрукуюць там на прынтары дэкрэт там ці што-небудзь іншае, то ўсё ж такі гэта ўдзел такі больш, скажем так, ну сэнсоўны. То есть сэнс цяпер канкрэтна уж на моцу пропрыо метисюдекс доминус едус светскія могуць быць суддзямі, прычым іх можа быць это самае. Вот, их может быть нават, ну, больше, чем это самое. Не, поэтому... Вот, поэтому такие вот справы. Ну, и ажыццяўляць акты кіравання. Так само акт улады кіравання, так само экскамунікаванай асобе забаронена. Далей. А вось калі экскамуніка была абвешчана лята сентэнцыя, бо калі ўдзельны ферэнда сентэнцыя, тут, па сутнасці, паўтараецца тое, што было, да, толькі яшчэ не можа такая асоба атрымліваць даходы з выключна касцёльнага служэння. Так вот, я вельмі доўга думаю, як цяпер тлумачыць. Это нейкія заходнееўрапейскія фішкі, звязаны з падаткамі і з фіксаванымі зарплатамі? Хутчэй за ўсё, да. То есть это касцёль, напрыклад, калі это пробаш атрымаць зарплату, он як пробаш не можа атрымаць. Калі, напрыклад, выкладчык у універсітэце, то ў універсітэце можа атрымліваць, таму што это не чыста касцёльнае служэнне, напрыклад. То там менавіта пра зарплату гаворка, як там напісана? Доходы напісана. Просто, груба кажучы, можа быць, якая-небудзь гуманітарная дапамога з больш багатых парафій, яе таксама нельга атрымліваць. Ну, калі чыста касцёльнае служэнне, зноў-такі, то, груба кажучы, інтэнцыі імшальныя, напэўна, нельга. Ну, нельга, ясная справа. Юрастолі, то есть аферы там за шлюбы, пахаванне, напэўна, нельга. Калі, напрыклад, святар-пенсіянер атрымлівае дзяржавы пенсію, можна. Тады можна. Гэта дзяржава сацыяльная, ці там не сацыяльная, залежыць ад таго, якая. Так. Калі, напрыклад, ён працуе дзесьці як выкладчык, прафесар на універсітэце. Залежыць ад таго, што ён выкладае. Калі ён вучыць семінарыстаў, гэта чыста касцёльнае служэнне, хіба не? Тут залежыць ад таго, зноў-такі, які універсітэт, і хто ім плаціць. Калі ёсць слова каталіцкі, напэўна, тады не трэба. Па-рознаму бывае. Бывае па-рознаму? Яшчэ каталіцкі касцёльны ёсць, там ёсць таксама свае нюансы. Ну так. Это третья книга, да, якую мы таксама не. Цікава. Ось, поэтому, ну, але ось такая формулировка з'явілася. Але пачакайся, ось мне нешта трапілася ў галаву якраз месца, дзе мы сядзім. Радыё Марыя, і мне прыгадваецца, ну, каб быць з рэальнымі прыкладамі, якая будзе часопіс Аве Марыя і партал канферэнцыі Католік Бай. Гэта ж не касцёльнае служэнне, ці касцёльнае? Ну, я думаю, скамунікаваная асоба нельга. Не павінна тут. Ясна. Вот. Конечно, біскуп будзе вырашаць, я думаю, это зноў-такі сітуацыі такія пагранічныя вельмі. Я думаю, калі святар будзе экскамунікаваны, ніхто яму дасць працаваць у гэтых установах, груба кажучы. Як добра, што біскуп можа рэгуляваць многія моманты. Я думаю, біскуп. Бо тут сапраўды часта цяжка размежаваць гэта ўсё. Але ў прынцыпе гэтыя каноны, што вы кажаце, яны пакуль што паўтараюць папярэднюю рэдакцыю. Па суті, не, ну вот папярэдне не было гэта іменно доходаў з выканання чыста касцёльнай функцыі. Ты знаеш слова доход. Там доходы былі, толькі там наогул доходы. Вось. Ну тут яшчэ 5-й пунктик з'яўляецца няздольным для атрымання пасады, задання, служэння, функцыі, права, прывілеі і ганаровага тытула.
То есть так з'яўляецца няздольным да прыняцця. То есть па сутнасці чалавеку такому экскамунікаванаму, калі экскамуніка была абвешчана, яму нельга вось надаць тытул, нават ганаровы тытул, какого-нибудь ганаровага каноніка ці нават ганаровага біскупа. А раней так было? Не, про ганаровы тытул не было, напэўна. Значыць, ганаровых тытулаў многа. Не, конкретно ганаровы тытул, напрыклад, ганаровы біскуп ліцэзіі, калі біскуп пераходзіць на пенсію. А такі тытул увогуле ёсць, ці гэта проста ветлівасць? Ён прапісаны дзесьці? Ёсць, да? Таму што Некі яшчэ тытул, напрыклад, ганаровы каноніка, які-небудзь таксама ганаровы тытул. Францыск жа папа гэтых тытулаў папрыбіраў, па-моему, там мала што засталося. Але ёсць. Ёсць яшчэ, да? Ёсць. Прылатам яго прылат яго святасці няма больш. Чаму ёсць? Ёсць яшчэ застаўся. Але цікава, слухайце, напрыклад, нельга якога-небудзь чалавека экскамунікаванага зрабіць ганаровым там. Я нават не магу прыдумаць. І потым, але кажу, гэта сітуацыі такія вельмі пагранічныя, бо калі хтосьці экскамунікаваны, і экскамуніка абвешчана, часцей за ўсё чалавека прыбіраюць і ўсё. Ну, такая практыка. Добрая, не добрая, але часцей за ўсё. А ці трэба гэтыя тытулы прыбраць, калі ён атрымаў экскамуніку? Там так не написано про гэта нічога. Там не написано. Просто нездольным для прыняцця. Это нездольна да прыняцця. Гэта гучыць так, што нават калі ты будзеш яму даваць тытул, ён да яго не прыліпне, што называецца. Не прыліпне, так яно ёсць. Але тут пасля таго, як камуніка абвешчана. Ну я бачу, што практычна прымяненне толькі там для якіх-небудзь дачынення да палітыкаў каталікоў, якія робяць штось такое, што цягне з камуніку. І то апошнія тыдні паказваюць, што не так ўсё гэта проста. Я тоже не думаю, што так ўсё. Ясна. Але цікава, што прапісваюць нават такія дробязі. Так. Далей, што датычыць інтэрдыкта. То таксама. Бо я казаў калісьці ўжо, што... Памятаеце, мы шукалі розніцу паміж інтэрдыктам і камунікай. І па сутнасці ў кодексе 83 года яе амаль што няма. За выключэннем старой рэдакцыі, там, дзе была розніца ў сапраўднасці і несапраўднасці акту ўлады кіравання. Всё. А калі стары кодекс 17 года бралі, там былі розныя інтэрдыкты. Там і на групы людзей можна былі, на месцы інтэрдыкты. Мы яшчэ да такой высновы прыйшлі, што інтэрдыкт пераважна групавы, калі экскамуніка індывідуальная. Так. Тэрытарыяльна мне вельмі падабаўся інтэрдыкт. Так вось, цяпер 1332 параграф гучыць так, канон. Інтэрдыктаваная асоба звязана з забаронамі, які гаворка ў каноне 1331, параграф 1.1.4. То есть, па суті, забаронена прыняць сакрамэнты, удзяляць сакрамэнты, сакраменталі, ўсе гэтыя рэчы. Аднак, другі параграф з'явіўся, якога не было. Закон або прадпісанне могуць акрэсліць інтэрдыкт такім чынам, што вінаватаму забараняецца выкананне толькі некаторых асобных чынаў, аб якіх гаворка ў гэтым каноне, або іншага асобнага права. То есть... О, як? Які ён цяпер стаў шырокі. Так, то есть, цяпер, напрыклад, інтэрдыкт можа забараніць толькі прымаць сакрамэнты. Альбо можа забараніць толькі удзяляць сакрамэнты. А можна звузіць яшчэ? Можна звузіць. Што, грубо кажучы, накласці на чалавека інтэрдыкт, які забараняе яму цэлебраваць святую імшу? Ну, то ўжо больш на суспенсу похоже тады ўжо. Таму што, опять же, то есть кажу, да? Але, окей, можна накласці такі інтэрдыкт, забараніць, напрыклад, свецкаму толькі прыняць камуніі. Можна. А іншыя сакрамэнты пакінуць? Згодна з гэтым прадпісаннем. Можна. Цікава. І тады это будзе інтэрдыкт, толькі гэта трэба ўжо акрэсліць. Тут павінна ў тым дэкрэце, які накладае пакаранне, гэта павінна ўжо быць акрэслена. Старая рэдакцыя такой магчымасці не давала, то есть яе не было. Вось гэта таксама такая, да? А у нас яшчэ ж няма ніякіх сабраных прыкладаў такого шырокага ўжывання. Аналізаваць пакуль што цяжка, да? Ну, цяжка. Наогул, кажу, пакаральнае права, яно такое, яно цікавае, яно прыгожае, але яно амаль не стасуецца. Так, але ёсць, ведаеце, такія шырока вядомыя прыклады, там будзе цікава. Так. Так. Вот, ну гэта што датычыць інтэрдыкта. Суспенсы забараняе, ну там па сутнасці нічого не атрымалася. Усе або некаторыя акты ўлады пасвячэння, усе або некаторыя акты ўлады кіравання і ажыццяўлення ўсіх або некаторых правоабавязкаў, звязаных з пасадам. Вось.
Ну і забарона ніколі не датычыць пасаду або ўлады кіравання, якія не падлягаюць уладзе настаяцеля, які ўстанавіў пакаранне, пра гэта казалі. Да? То есть, калі права на пражыванне, калі вінаваты мае яго з моцы пасады, да, напрыклад, пробаш там ці біскуп, права на кіраванне маёмасці, якая можа належаць пасадзе, якую займае суспендаваная асоба, калі пакаранне з'яўляецца пакараннем лята сентэнцыі, вось, і гэтак далей. Не належыць. Так. Ну так, грубо кажучы, як гэта сказаць, парафіяльная машына не адбіраецца аўтаматычна. Да, понятно, что. Вось. Яшчэ новы параграф з'явіўся ў 1335 каноне. Першы. Кампетэнтная ўлада, якая накладае і абвяшчае пакаранне ў судовым працэсе або пазасудовым дэкрэтам, можа таксама накласці экспіяцыйныя пакаранні, якія палічаны неабходнымі для вяртання справядлівасці або напраўлення скандала. Да, то есть, акрамя таго, што будзе цэнзура, можа таксама накласці пэўныя экспіяцыйныя пакаранні. Вось, ну, напрыклад, заставіць вярнуць нейкую суму грошай, там, напрыклад, то есть, камусьці, або там штрафнікі заплаціць. А дагэтуль такога не было, в прынцыпе, вышэй за цэнзуру нічога не было. Они былі розныя пакаранні і разам амаль не стасаваліся, альбо то было. Это не жорстка таксама. Ну, Напрыклад, скраў ты парафіяльны фонд, так? Атрымаў іх з камуніку. А цяпер яшчэ трэба яго вяртаць. ну і раней напэўна трэба было вярнуць ніхто, але трэба было канкрэтна то есть, судовае рашэнне. Вот. Ну, как бы, па сутнасці так і так трэба было, только цяпер кажу, это больш, так скажем, яскрава прапісана ў гэтых вот сітуацыях. Да, ну, далей яшчэ далей не Вельмі цікава, вельмі То есть, цікава. бачым, што то есть, гэты кодэкс, ну, то есть, скажем, там вельмі цікава будуць, калі паасобнае пакаранне за паасобнае злачынства, там цікавейшыя рэчы, я ўжо так трошкі Так. Ну, паглядзеў, ну, але кажу, я яшчэ не аформіў пісьмова, таму, скажем, я думаю, што ў бліжэйшым часе то ўсё гэтым Цікава. У нас людзі ўвесь час пытаюцца канкрэтных узораў пакаранняў. Вот дойдзем да іх. Гэтага ўсім так хочацца. Я ведаю, это больш таго скажу ў семінарыі, калі семінары таксама это больш за ўсё любяць. Бо это ўсе тэорыя, хто накладае там, што это Не, ну, добра. это таксама важна. Не, важнае, патрэбнае. Для абароны больш. Для абароны, вось. Але калі канкрэтна, за што можна пакараць, да, напрыклад, вось бы, там, калі даходзіш да канону 1366, калі бацькі могуць быць пакараныя за нехрысціянскае выхаванне дзяцей. Ох, клас. Вот, Але вельмі цяжка быць, ну, як бы прыклады пакаранняў то ёсць, і не такой далёкай гісторыі. Ну так, але сёння гэта амаль нерэальна. Не, ну, але ў прынцыпе абараняцца можна бясконца. Так. Калі ўзяць зноў ж такі кейс, які мы часта прыгадваем, значыць, з арцыбіскупам Марселем Лефеврам, у прынцыпе, ён жа і абараняўся да апошняга, і там быў асноўны аргумент да дзеяння ў стане страху. І гэта такі аргумент, які вельмі цяжка праверыць. У прынцыпе, мы не можам памерыць страх іншага чалавека нейкім прыборам. Але ў прынцыпе у такіх сітуацыях вердыкт прымае ўлада. Так, ну але ў такіх сітуацыях таксама, так мы страх не можам памерыць, таксама это можна лёгка гандляваць. Так можно, абсолютно не кажу, тому мы не ведаем. Поэтому это такие вот ситуации, вот это вот то, что Тимора Гравы называют, вот эти все речи по латине, да, то есть яны так само это у шлюбных процессах это вельми часто, то есть когда мы кажем, потому что я сейчас повторюсь, таких святарских и таких карных их вельми там з 0,1%. Ну, так, остатние это все шлюбные, и когда приходит теперь после 20 годов сумесного життя дядька с 2 метра ростом и кажет, что он боялся свою бабушку, которая сказала, наследство лишит. No. И докажи, что не боялся. А ён кажет, я боялся. Я думаю, больш універсальнай фармулёўкі, як не разумеў істотных характарыстык шлюбу. Не то, что не быў у стане выканаць, потому что не разумець, трэба быць, ну, скажем так. Але часта спасылаюць, што быў малады, не разумеў значэння слова назаўсёды. Не бывае так. Бывае, пытаюцца сказаць, ну, але калі чалавек паўналетні не разумее слова назаўсёды. Это гучыць амаль так жа абсурдна, як тое, што каталіцкі біскуп не ведае, што ёсць экскамуніка за біскупскую хератонію без дазволу папы. Так, это вельмі цікавыя рэчы. Але ў прынцыпе, я што хачу сказаць, калі уявіць, што мы жылі ў троху іншым грамадстве, не такім секулярызаваным, то білеты, ў прынцыпе, на гэтыя касцёльныя суды, пакаральныя працэсы можна было прадаваць замест, прабачце, тэатра, бо магчымасці сысці ад пакарання вельмі шырокія. Іншае пытанне, што ад Божага, што называецца пакаранне.
пакарання ты ўжо ніяк не сыдзеш. Ну, па-першае, ад Божа, а па-другое, ўсё ж такі тут мы, скажем, канешне, нам быць трэцяй асобай у тых справах, то можа і цікава, і білеты купляць на спектакль, да? Але ўсё ж такі памятаем, што ў кожным такім працэсе это гаворка ідзе аб лёсе чалавека. Гэта так. Часа вінаваты аб збаўленні чалавека, таму ўсё ж такі тут... Аб збаўленні? Ну, всякое можа быць. Чалавек можа настолькі запутацца, я не магу пра гэта казаць, меў такія дасвядчэнні, што не ў Беларусі это было, поэтому... Але вось чыста тэарэтычна, факт накладзенай экскамунікі і смерці ў стане накладзенай экскамунікі. Наколькі гэта цягне наступствы для чалавека? В сэнсе, што ці 100% ён у пекле? Так, зададзім пытанне. Касцёл ніколі не скажа, што чалавек 100% у пекле. Ну, за яго можна маліцца ці не? Конечно. Вось памёр экскамунікаваным. Конечно. Так? Потому что мы не ведаем, чалавек мог акт жалю дасканалага ў астатнюю хвіліну ўзбудзіць, пан Бог яму ўсё прабачыў. Ну так, гэта невядома. І мы гэтага ніколі не ведаем, таму касцёл ніколі нікога не аб'яўляе суджаным. Мы гэтага не ведаем. Нават Юду Іскарыёта ж не аб'яўляе. Ну так, мы гэта дыскутавалі мінулым разам. Так, поэтому тут ужо і сапраўды нават тыя людзі, які калі ўжо гаворка зашла пра эту справу, нават тыя людзі, якія там ніколі не спавядаўшыся на ложу смерці, то есть бачна это Божая ласка навяртання, поэтому это у прысутнасці святара. А што без прысутнасці святара, што чалавек можа перажываць, это станецца таямніцай назаўсёды. І таксама цікавы тады кейс зноў Лефевра, прабачце ўжо, а просто вельмі такі яркі прыклад, там ён вельмі пасуе. Калі экскамуніка здымаецца ўжо з мёртвага чалавека. Ну, з мёртвага ўжо няма сэнсу знімаць. Але знялі. Ну, знялі. Гэта што, гэта проста жэст добрай волі? Так, это больш, бо там ён ужо знаходзіцца па той бок ад рэчаіснасці. Там ужо ўсё. Там ужо пан Бог экскамунікі, суспенз накладае, там ужо што робіць. Там ужо... Ты перапрашаеш, што ты кажу? Не, конечно. Гэта ўжо не наша дзялка. Это ўжо не... То есть, скажем так, улада касцёла тут на зямлі, кананічнае права са сваіх экскамунікай туды ўжо не... А калі ўзяць нейкія краіны, якія маюць такую... У нас просто постсавецкая правовая сістэма, яна не зусім тыповая. Для касцёльнага права яна такая. Касцёл у нас разглядаецца ў свецкім праве накшталт грамадскай арганізацыі, таму цяжка стасаваць некаторыя рэчы. Але калі ўявіць, каб у нас была іншая сістэма, і можа ў некаторых краінах такое ёсць, дзе касцёлы маюць уласныя могілкі канфесійнага характару, ці забараняе экскамуніка хаваць чалавека на каталіцкіх могілках, напрыклад. Ну, калі гэта не прапісана ў асобным дэкрэце. Па сутнасці, ведаеце, тут ёсць касцёл, калі глядзім каноны пра пакаранне, пра пахаванне, то там канкрэтна напісана, каго нельга хаваць. Да? То есть той, хто яўна трываў у такім граху і перад смерцю не выказаў такіх нейкіх знакаў навяртання. Але ж экскамуніка нібыта там не прапісана. Ёсць прапісана. Ёсць, цэнзура прапісана, здаецца. Вось поэтому, наколькі чалавек, было, напрыклад, у Польшчы, это агульна вядомы факт, поэтому могу сказаць, з генералам Ярузельскім, што было. Все было вядома, як чалавек жыў, як выступаў супраць касцёла і гэтак далей, толькі яго, як ён памёр, была пахавальная мша ў касцёле, што выклікала вельмі вялікую, скажем так, рэакцыю, як так можа такого чалавека хаваць у касцёле. Адзінае, што там святар мог сказаць, што ён перад смерцю папрасіў святара. То есть у яго быў перад смерцю святар, конечно, мы уже не ведаем, што адбывалася, але знак, напэўна, калі чалавек перад смерцю прасіў святара, напэўна, паспавядаўся, напэўна, прыняў камунію, штосьці такое, і поэтому няма падставы яго, скажем так, адмовіць яму каталіцкім пахаваннем. Вось так. У тым ліку, нават калі ён перад смерцю ў рамках споведзі выказаў святару ўсё ж негатыўнае, што думаюць пра касцёл. А гэта ўжо святар это будзе. Але тады таксама святару нельга адмовіць у пахаванні, бо гэта будзе парушэнне тайны споведзі. Тут гэта ўжо святар там будзе жыць. Ясна. Цікава. Дзякую шчыра. Нам ўсё ж такі, спадзяюся, як-небудзь дойдзем да канкрэтных пакаранняў. Дойдзем, конечно, дойдзем. Іх ведаць, якія людзі толькі экзатычныя пытанні не задаюць. Што будзе, напрыклад, калі абвесціць самога сябе папам? Ведаеце, гэтыя канклавісцкія папы, так, даволі многа. І вось і такія рэчы, гэта ўсіх вельмі цікавіць. Дзякую шчыра за ўвагу. Будзем спадзявацца, ксёндз Дмітрый будзе ісці далей па кодексе. Я думаю, што трэба будзе. Так. В сэнсе тут жа проста, разумееце, папа Францішак, як падкіне якое-небудзь мотапропрыю, адразу трэба думаць, што мелася на ўвазе, чытаць і аналізаваць. Да сустрэчы. З Богом. З Богом.